Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Раз-два-три, раз-два-три. Ой, добры калядны вечар, сябры. А як вам моя сукенка? Гэта я да навагодняга балю рыхтуюся. Вальс рэпетырую. Хочацца быць самай-самай. І ў мяне ёсць яшчэ трошачкі часу, каб добра навучыцца вальс танцаваць. Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі, касмічнае прывітанне, Яначка. Ой, святочнага вечара, Іліначка. Ой, раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры. Як мне падабаецца гасціць у вас на планеце. Зараз на зямлі такі чароўны час, такі таямнічы і такі прыгожы. Так, прысвятак новага года і каляды – гэта час цудаў і падарункаў. І ўсё такое прыгожае, так зіхаціць. І мне нават здаецца, што ў вас на зямлі прыгажэй, чым на нашай планеце. І нават некаторыя зорачкі свеціць не так яскрава, як вашы ёлачкі. Ух ты! Я так рада, што табе падабаецца ў нас. Ты ж яшчэ ніколі не сустракала зямны Новы год. Ніколі, ніколі. І мне так хочацца паўдзельнічаць у ім. Ой, трэба пацярпець усяго некалькі дзён. І зараз давай разам да навагодняга балю рыхтавацца. Згодная. А як называецца танец, які ты танцавала? Вальс. Яго заўсёды на балі танцуюць. Зямны вальс. Якая прыгожая назва. Іліначка, не зямны, а звычайны вальс. Ён можа быць яшчэ і кветкавы, і матыльковы. Ой, хачу зараз жа навучыцца танцаваць гэтыя танцы. Ой, я табе дапамагу. Галоўнае ўсе рухі рабіць плаўна. Уяві, што ты прыгожая вялікая лебедзь. Гэта мне складана будзе зрабіць, таму што калі мы выконваем касмічныя танцы, мы ўяўляем сябе не вельмі прыгожымі касмічнымі пчоламі, і рухі ў нас хуткія і рэзкія. Такія танцы, ты, калі ласка, забудзься. Разумею, што не проста мне будзе навучыцца танцаваць вальс. Твой касмічны танец можа напужаць нашага зямнога дзядулю Мароза. Ён можа забыцца табе падарунак уручыць. Ой, як мне хочацца атрымаць навагодні зямны падарунак. Дзеля гэтага я нават гатова паўтараць і паўтараць. Раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры. Ой, Іліначка, асцярожней! Ты зусім забылася пра наша зямное прыцяжэнне. Так, закружылася і забылася. У вас на зямлі столькі розных правілаў. Нічога, я буду табе іх падказваць. Ты справішся. Яначка, а раскажы мне пра навагодні баль. Як там усё наладжана? Добра, я там была шмат разоў. Гэта так прыгожа. Добры вечар усім. О, прывітанне, буслік. Мы тут да навагодняга балю рыхтуемся. Сядай побач, слухай. А потым будзем разам танцаваць. А вось, буслік. Ты якую будзеш прычоску рабіць? Як якую? Я ж не дзяўчынка. Прычашуся акуратна, ды ўсё. Яначка, а колькі можна бліскучак начапіць на баль? У мяне ёсць зорныя пацеркі, зорная дыядэма. Ой, гэта цудоўна. А ў мяне такія прыгожыя туфлікі, быццам у папялушкі сказкі. Яначка, дасі памерыць. А прычоску я паглядзіла ў адной прынцэсы. Ведаеш, якая яна? А я магу зрабіць зорную укладку. Буслік, буслік, ты нас чуеш? Буслік, ты заснуў? Што? Прывітанне. Ой, прабачце, што вы там гаварылі? Уважліва слухаю. Да ты ўсё праслухаў. Ты стаміўся і заснуў? Да не стамляўся я. Просто вашы дзяўчынкавыя размовы пра пацеркі, прычоскі, туфлікі мяне трошкі зачаравалі. Ты, напэўна, уявіў, што танцуеш з намі на балі, а мы такія прыгожыя і бліскучыя. Не, просто я зусім заплытаўся ва ўсіх гэтых вашых заколачках і пацерках і быццам згубіўся ў вашых размовах. Некаторыя словы мне былі зусім незразумелыя, і таму я заснуў. Як ты мог? Твае сяброўкі запрасілі цябе паўдзельнічаць у такой важнай размове, а ён узяў ды заснуў. Прабачце, я не хацеў. Ой, няўважлівы ты, буслік, вось і ўсё. Я не хацеў. Іліначка, а я бусліка зусім на навагодні баль не запрашаю.
калі ён нават рыхтавацца да яго не жадае. Яначка, буслік ні ў чым не вінаваты. Гэта мы былі няўважлівымі. Як гэта? А так, мы запрасілі бусліка да нашай гутаркі, а самі заразмаўлялі нібы на іншай мове. А трэба было размаўляць пра тое, што і бусліку будзе цікава і зразумела. Цяпер мне ўсё ясна. Буслік, каб ты не засынаў, давай ты лепш сам раскажаш, як уяўляеш самы лепшы навагодні баль. Можна? Вы дазваляеце? Ага. Я сёння зранку думаў пра гэта. Я прыдумаў, як упрыгожыць залу для балю. Вось гэта буслік. Дзякуй, сяброўкі, што вы дазволілі мне сваё меркаванне выказаць. Проста мы выказалі павагу да нашага сябра. Мы ўважліва слухаем цябе, а ты слухаеш нас. А давайце зробім так. Пакуль гледачы будуць глядзець мультик, ты, буслік, нам усё раскажаш. Ага. Мультфільм, сябры. Ой. А яшчэ. Ой, буслічак нам столькі ідэй для навагодняга балю прапанаваў. Я нават сам трошкі стаміўся. Ой. Заўтра ўсё яшчэ раз абмяркуем, а зараз час да сну рыхтавацца. Не забудзьцеся памыць тварыкі, пачысціць зубкі ды адпраўляйцеся ў ложачкі. Прыемных сноў, сябры! І самых зорных! Баю-бай, разам з нами засынай.